Хто з чыноўнікаў можа быць ягоным пераемнікам? Я гэтага не знаю. Я думаю, што гэта, хутчэй за ўсё, будзе чалавек, якога адназначна падтрымае Масква. Ну, мы можам... Я не думаю, што ён сам перадасць. У гэта я не веру. Ён будзе да канца не веру. Нават Коля сёння ўжо не перадасць, Коля за многа в інтэрнэце сидзіць. Вось так мне здаецца. Але гэта будзе чалавек, якога Масква, это хутчэй за ўсё сілавік. Гэта не значыцца, што мы прайграем адназначна. Ці сілавік утрымае Беларусь, не так лёгка яе ўтрымаць. Народ іншы, народ не пойдзе ў дыктатуру, не пойдзе ў казарму. І які б не быў ты там, гэты сілавік моцны, якая б не была падтрымка Масквы, усё роўна у нас ёсць вялікія шансы пры такіх пераменах. Вось. І, ну, бывала, што і сілавікі прыходзяць, і так хутка ж могуць знікаць. І ўвогуле паўтарыць Лукашэнку і зрабіць Лукашэнку 2 не ўдасца. І Сталіна не ўдалося нумер 2 зрабіць, і многіх іншых дыктатараў. Это вельмі персаналісцкая дыктатура.